танцую, куркаей камни снесе тебе подарую. Том-том, тум-па-тум, па-тум, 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 том-том, тум-па-тум, па-тум, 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 том-том. Як сам разумееш, зайграй жа мне ду дарожку, тое, што умееш. Том-том, тум-па-тум-па-тум-па-тум-па-тум. Том-том-том, тум-па-тум-па-тум-па-тум-па-тум-тум. Гэта Белсад Мюзік Лайв. Толькі ў нас вы пабачыце ўсё самае новае і цікавае, што ёсць на беларускай музычнай сцэне. Мы паказваем варты ўвагі маладыя гурты, а таксама ўжо знаных выканаўцаў. Сёння слухаем беларускую фольктроніку. Менавіта так называе свой стыль гурт Пава. Пава ў сваіх песнях смела спалучае старадаўнія напевы з электрапопам ды гард-рокам. Стаўка робіцца на жаночыя галасы. І наогул гэтыя музыкі любяць здзіўляць сваіх прыхільнікаў, могуць салістамі беларускай оперы заспяваць Кіпелава па-беларуску. Ці зняць кліп з бойкай на раёне ды танцамі ў тралейбусе. Гурт Пава выступае ў нашай студыі абноўленым складам і абяцае паказаць свае самыя апошнія напрацоўкі адмыслова для гледачоў Белсад Мюзік Лайв. Прывітанне, радая бачыць вас у нашай студыі. Прывітанне. Сёння для нас у такім адноўленым складзе. Раскажы, Юрач, што здарылася з папярэднімі вакалісткамі гурта? Жывы, здаровы, ўсё добра з імі. У адной нарадзілася дзіця, другая з'ехала ў Германію. Гэта і паўплывала на тое, на змены? Не, паўплывала зусім іншае. Мы паглядзелі Дудзя са Шнуром, і Шнур сказаў, што дзевак заўсёды трэба мяняць. Чым маладзей, тым лепш. Ну, дзяўчаты, на вашым месцы зараз можна было б так падняцца і сысці. Што за такое? Не, ну, як это сысці, калі это самыя лепшыя дзеўкі Мінска? Дзяўчаты, так, адабралі. Як абіралі самых лепшых, раскажыце, быў у вас кастынг? Конечно, на жаль, не было. У вас тут разыходзяцца меркаванні, таму я далучуся да дзяўчат і паслухаю іх версію. Конечно, выбіралі самых красивых па росту, па цвету валос, як мадэлей. Вас прымусілі прыйсці на кастынг у купальніках? Нет, такого не было. На жаль. А ці ўплывала вось валоданне музычнымі інструментамі, напрыклад, уменне спяваць, ці проста дастаткова было быць прыгожымі, а там можа фанаграма ў вас? Ну, Танюша, дарэчы, Таня лаўрэат прэзідэнцкай прэміі па вакалу. Так як бы, праўда? На ты громка сказаў.
Да. Ты мне так сказала. Ніхто документы не проверял, зараз нам сама Татьяна распавяде. Я их первый раз увидела по телевидению. Ну, кто бы мог подумать, что через 3 года я буду рядом с ребятами. И на самом деле я очень рада, потому что мне дико повезло. Они настолько добрые, отзывчивые, милые. Ну, вот так, коли Юрась меня запросил у гурт, я, конечно, была, мусить, самым счастливым человеком в свете. Конечно, сгодилася. Юрась, ну, то бок не ведаю, как у тебя это атрымалось, але ты вось трох девчат захватил удельничать в гурте. Двух. Чому? Третья... Ангелина, так... Ангелина пришла в гурт, давай, я не веду про ее. В общем, у меня выходной, прекрасный день, и мне позвонил мой преподаватель по специальности, тромбистский Константин Святославович. Это мой преподаватель, да. И он играет в гурте «Знич». Да, «Знич». Вот, и он позвонил мне, говорит, знаешь ли ты, Ангелина, про группу «Пава»? Я не знала эту группу хорошо. Я слышала пару раз, и все. Но, однако, я попробовала себя, мне очень понравилось. Але пришла здесь. Сама, отрымливается? То бок не Юрась тебе запросил? Нет, это не пришла я. Сама. Что ж, таким чином у вас 3 задоволенные девчины в гурте, абсолютно счастливые уделом. И давайте покажите нам зараз все, что вы можете, вот таким складе. Я запрошаю вас выконать наступную композицию. Добро.
гурту 7 год. Так? Перший концерт мы адыгралі ў Москве ў 2013 году. Правильно? 12-м. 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 Ага. Калі вы адчулі тады, што ваша музыка патрэбная і цікавая не толькі вам, а вось у вас збіраецца ўжо такая свая фан-база? Ну, мы пачыналі з гурта, ну, не на пустым месцы. Мы пачыналі гурт Пава, гэта калі гурт Тестаментум Тэры, які граў сярэднявечную музыку. Адчуў сябе троху, хочу мне як так, як ніхто не можа, ніхто не хоча. Тое, што з вамі стаў супрацоўнічаць прадзюсар гурта Краскі, адыграла нейкую ролю? Мне было вельмі надта цяжка з гуртом Тестаментум Террас быць музыкай і быць кіраўніком гурта. Гэта, ну, гэта трэш. Калі ўсе п'юць, а ты такой, я адпаведны, што рабіць? Ось. Ну і таму... Знайсці дырэктара. Да, калі з'явілася Валера з опытам, з добрым стаўленнем да людзей. Я не ведаю, што там было ў Красках, но з Павай ўсё добра. Зараз у нас уже хапае грошай на это, на віскі. Ну, то я вас віншую з гэтым. Гэта ўжо новая прыступачка. Так, алкагалізма. Як часта ў вас здараюцца паспяховыя канцэрты? Ведаеце, ну, Нікіта хай распавядзе пра тую карму, якая напаткала нас. Ну, да. Он вельмі адчувальны, он вельмі эмоцыйны хлопец. Было несколько таких случаев. Ну, больше, чым несколько. Не очень. То непогода, то оборудование подводило. А што для вас увогуле паспяховы канцэрт тады? Калі будзе добрае надвор'е і ўсё нармальна з абсталяваннем? Бывае нават не тое, што колькасці народа. Паспяховы канцэрт – гэта калі добры гук, які нас задавальняе, добрая атмасфера на танцпляцу, дзе публікі падабаецца і ёсць камунікацыя з гэтымі гледачамі. І, ну, канешне, пасля выканання договоров і гонораров. Якой вы бачыце сваю аудыторыю? Хто вось ваша публіка, ці можа быць карпаратывы, на якія вас запрашаюць? А можа быць, спецыяліст па карпаратывах адкажа. Ён займаецца. Калі у вас ёсць такі ў гурце, мы з задавальненнем паслухаем. Цяжук займаецца. Ну, я скажу, што спецыяліст проста працуе таксама ў агенцыі, якая займаецца арганізацыяй, што казаць пра Паву. Увогуле зусім не прагназуеш, што бок аўдыторыя зусім розная. Каго мы толькі не бачылі, то так успамінаць і рыцараў, якія падкатвалі да нашых дзяўчын, і байкераў. Дарэчы, з дзецьмі вельмі падабаецца заўсёды дзецям. Дзіцячая аўдыторыя та наша. Транснацыянальныя карпарацыі кшталту Самсунга, калі казаць менавіта вось пра такія запрашэнні карпаратыўныя, то гэта, канешне, месцы, дзе неабходна паказаць беларускую культуру, таму што ў нас асноўны рэпертуар складаецца з беларускіх песень. Ну што, тады працягнем знаёміцца з вашай творчасцю і знаёміць нашых гледачоў з вамі, каб і новая аўдыторыя далучалася. Працягнем праз песню. Добра, дзякуй.
Юрась, побачила ваш кліп на песню «Дударочку». Не чакана. Конечно, поставила. Проверим. Что вас натхнило на створение? Чья была идея? Идея была режиссера Антон Джук. Он из Академии мастерства, ему треба было зарабить всю эту працу. Была такая позиция не вмешиваться в то, что он будет робить. Якія водгукі атрымліваеце на кліп, ці апраўдаўся гэты вось разлік? Разлік нечаканасці. Эфект нечаканасці. Ну, не ведаю, там у 5 разоў лайкаў больш, чым дызлайкаў, но тролі заўсёды ёсць, нам падабаюцца тролі. Як з'явілася ідэя зрабіць беларускамоўны кавер на песню Кіпелава «Я свабодзен»? Гэта нам прапанавалі людзі, які арганізавалі канцэрт Кіпелава, каб для прамоцыі гэтага канцэрта ў Мінску, там 15 годзе гурта было. Ну, ведаеце, Кіпелава, гэта ўсё ж такі, ну, гэта маё дзяцінства, я там ведаю 6 класа там до института, там «Ариец», все тексты, все ведаю. І сябар такі, Ілля Сельчаков, гэта, скажем, адзін з лепшых оперных спевакоў Беларусі. І ён пагадзіўся на гэту авантуру і выканаў гэту песню разам з намі. А тэкст пераклаўшы Віталь Воронаў. Я свабодны. Зараз выканайце, што ў вас за кампазіцыя будзе? Зараз будзе польская кампазіцыя «Сяды не гадай». Все, хто переїжджає Тересполь праз Брест, ведаюць там эту кафешку, дзе фляки кушаюць, да, там такі кліпы круцяць вельмі файны. Поляки сабіраюцца піву піць. Ну, я побачу, як яны танцуюць, вот это вот польская. Ну, вот зараз такая песня «Сяды не гадай». Давай.
скажи, ці не было у вас жадання пайсці шляхам старога Ольса і зрабіць каверы на вядомыя песні, але вось у сваім стылі? Так мы ж зрабілі Кіпелава. Ну так адзін, а ўвогуле альбом, я ж кажу. Не было, таму што не бачым сэнсу іграць чужыя песні. Калі гэта была прапанова, ну гэта ж была рэальна прапанова зыграць да канцэрта. Але праглядаў там было неверагодна шмат. Дзе? На эту песню. У нас? Так, да. Не, ну не так шмат, як Металіка, Ольсов, там уже, у іх же там мільёны праглядаў. А ўвогуле слухалі гэты альбом, спадабаўся вам? Так, мне вельмі спадабаўся, і ну, на чым спрацавала, і чым папулярнасць атрымалася з гэтага альбома, гэта Металіка, то ну, яна мне больш за ўсё падабаецца. Увогуле для вас стары Ольса сябры ці канкурэнты? Ну, мы працуем у розных жанрах, таму канкурэнт, нема дзе канкураваць. Якби, яны закрываюць такі нішы фестывалі рыцарскіх, дзе лайф-гістарі такое, ну, патрэбна сярэднявечная музыка, акустычная. Мы больш на масавого гледача, такое, ведаеце, поп, там, дзень горада. У якім накірунку будзе развівацца гурт Пава? Зараз мы пачалі больш пісаць сваіх песень. Вось адна з кампазіцый сёння, якую мы загралі, напісаў Сяржук Шаўчэнка за аўтарствам ягоным. І ёсць яшчэ кампазіцыя, якую я напісаўшы. Сёння мы яе не будзем граць. Вось. І мы спадзяемся, што будзем больш пісаць свайго. Што ж, ну тады мы зычым вам вось гэтых самых новых аўтарскіх кампазіцый. Дзякую. Дзяўчатам, дуэтаў, якім таксама хочацца. І нагадаю, што нашу праграму вы можаце глядзець што суботу на тэлеканале Белсат, а таксама на YouTube-канале Белсат Музыка. Да сустрэч! Моя дыха я.